Вітаем вас! У эфіры «Беларусь-3» навіны культуры на календары 17 студзеня. І далей у выпуску. Гістарычны музей рыхтуе інтэрактыўную выставу для ўдзельнікаў другіх еўрапейскіх гульняў. «Беларусь-3» пакажа канцэрт да юбілею Александра Саладухі. У Мінскі прэзентуюць легендарны амерыканскі мюзікл «Недалёка ад нормы». А напрыканцы пагаворым з мастацкім кіраўніком ансамбля песні і танцаў Узброеных сіл, які нядаўна адзначыў сваё 80-годдзе. Нацыянальны гістарычны музей плануе арганізаваць падчас правядзення другіх еўрапейскіх гульняў у Мінску інтэрактыўную выставу. Яна будзе прысвечана народнай творчасці беларусаў. Размесціць экспазіцыю ў вёсцы спартсменаў, дзе адмыслова створаць беларускі культурны цэнтр. Да маючы адбыцца спартыўнай падзеі, музей рыхтуе шэраг іншых інтэрактыўных праграм. Госці змогуць паспрабаваць свае сілы ў рабоце на ганчарным крузе, у пляценні паясоў і многім іншым. Цэнтр эксперыментальнай рэжысуры Беларускай акадэміі мастацтваў заўтра прадстаўляе публіцы спектакль «Москаў Дрымін». Ён пройдзе на базе Нацыянальнага цэнтра сучасных мастацтваў. Прэм'ера пастаноўкі адбылася летам 2018-га. Яе здзейсніў рэжысёр Алексей Кузьміцкі пад кіраўніцтвам Таццяны Траяновіч. Маладыя героі спектакля па творы Віталя Каралёва шукаюць адказы на актуальныя пытанні. Ці сапраўды сіла і грошы ў Маскве? Ці там лепшае месца пачынаць новае жыццё? Віцебскі арт-цэнтр Марка Шагала запрашае на выставу фарфору Галіны Дулькінай «Няхай будзе святло». Маскоўская скульптар-фарфарыст упершыню экспануецца ў Беларусі. Яна валодае складанай тэхналогіяй, што мала змянілася за апошнія 300 год. Сама выконвае адліўку, глазураванне, роспіс, абпал, залачэнне і іншыя неабходныя працэсы. На выставе прадстаўлена больш за 25 работ Галіны, скульптуры, дэкаратыўныя блюда, таксама жывапіс і калажы. Паглядзець на гэтыя творы можна да 22 студзеня. Заўтра 60-годдзе святкуе заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь Александр Саладуха. З гэтай нагоды на «Беларусь-3» заўтра ў эфір выйдзе праграма «Майстры і куміры» з яго ўдзелам. Самыя яскравыя моманты яго насычанай кар'еры, ўспаміны і кадры з фонда Белтэлерадыёкампаніі глядзіце ў 11:10. Всегда мне хотелось быть первым лидером. Наверное, это, конечно, и помогло стать тем Александром, уже надо говорить, наверное, Солодухой, которым я являюсь на сегодняшний день в нашей стране. А у 15:45 канцэрт спевака «Гэта шчасце», што быў запісаны ў 2016 годзе. Жизнь озорная, дорога неровная, она где-то узкая, а где-то просторная, но всем на дороге на той хватит места, кто жаждет увидеть весь мир с Эвереста. Маладзёжны тэатр заўтра прапануе наведаць харэаграфічны спектакль «Піета». «Піета» – італьянскае слово, якое ў перакладзе значыць «жаль». Так у іканаграфіі называюць сцэны аплаквання Хрыста Дзевай Марыяй. Там выяўляецца Маці Божая з мёртвым Хрыстом, які ляжыць у яе на каленях. Пастаноўшчыца Ірына Шырокая ў спектаклі разважае пра свет, які пакінула каханне, і пра тое, што ў вайне няма пераможцаў і пераможных. А маці ўсё роўна, за каго праліў кроў яе сын. І некалькі навін з кінасвету, а таксама навінкі айчыннага і сусветнага пракату. Што выходзіць на вялікія экраны ўжо сёння, глядзім у наступным сюжэце. Я работаю с одной из разновидностей мании величия. Моя специализация – пациенты, которые считают себя супергероями. На великие экраны выходит супергеройский фантастычны триллер «Шкло». Это працяг двух папярэдніх фільмаў «Няўразлівы» і «Спліт». Праз амаль 20 гадоў рэжысёр Найт Шьямалан вярнуў на экраны супергероя Бруса Уиллиса і хітрага злодзея Сэмюэла Джексона. Да іх далучыўся герой Джеймса МакЭвая, які пакутвае на множнае расстройства асобы. Разам яны апынуліся ў лячэбніцы, дзе іх спрабуюць пераканаць, што ў іх няма нічога асаблівага. У гэтай карціне рэжысёр вырашыў уключыць некалькі флэшбэкаў, сцэны, якія не ўвайшлі ў неўразлівага. Так што ёсць магчымасць лішні раз палюбавацца маладым Уиллисом і Джексоном. Дурные вести. Король Франциск мертв, и ваша кузина Мария взошла на шотландский престол. Она грозный противник.
Разом з тым у пракат выходзіць брытанская драма «Дзве каралевы». У аснове сюжэта ляжыць кніга брытанскага гісторыка Джона Гая. Марыя Стюарт была каранавана ў Шатландыі яшчэ немаўля. У 16 гадоў стала каралевай Францыі, але аўдавела праз год. Вярнуўшыся на радзіму, ёй мае быць правіць сваім народам і наладзіць пахіснутыя адносіны з кузінай Елізаветай, альбо звергнуць яе з трону. Фільм ужо паспеў атрымаць Hollywood Music and Media Awards у номінацыі «Лепшы саундтрэк у паўнаметражным фільме». У Гомельскім музеі гісторыі друку і фатаграфіі гэтымі днямі можна наведаць выставу фатаграфіі Юрыя Бірукова «Мама Афрыка. Свет дзікай прыроды». Гэты беларускі фатограф, вандроўнік і выкладчык з 2007 года арганізоўвае фотатуры па краінах Азіі, Афрыкі і Паўднёвай Амерыкі. Зараз у Гомелі ён прэзентуе фатаграфіі 6 афрыканскіх краін: Танзаніі, Намібіі, Мадагаскара, Малавіі, Замбіі і Эфіопіі. Там аўтар пабываў з 2012 па 2017 год. Наведаць выставу можна да 27 студзеня. На сцэне Коласаўскага тэатра ў Віцебску заўтра спектакль «Доктар філасофіі». Камедыя сербскага класіка Браніслава Нушыча ўжо другі раз з'яўляецца на сцэне Віцебскага драматычнага. Упершыню яе ставілі яшчэ ў 70-х гадах мінулага стагоддзя. Новую інтэрпрэтацыю спектакля прапануе Міхась Краснабаеў. Гэта даволі стандартная гісторыя імкнення вырвацца са свайго атачэння ў свет высокага грамадства. У Нацыянальным мастацкім музеі працуе выстава «Хронікі жыцця. Летапіс краіны». Яна прымеркавана да 90-годдзя з дня нараджэння графіка і кніжнага ілюстратара Людвіга Асецкага. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 40 твораў тыражнай і арыгінальнай графікі са збору нацыянальнага мастацкага. Дапоўніць экспазіцыю 13 праілюстраваных майстрам кніг. Важнай часткай мастацкай спадчыны Людвіга Асецкага з'яўляюцца ілюстрацыі да твораў вядомых беларускіх пісьменнікаў і паэтаў. Апошні дзень працы выставы 27 студзеня. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Санты, калядныя ёлкі, жывёлы і нават керамічная каралева Лізавета II з сабакамі. Галоўнае, усё парамі, таму што гэта наборы сальніц і перачніц. На заднім двары сваёй гаспадаркі ізраільцянін Ітан Баран зладзіў музей, куды можна прыйсці і разгледзець усё ў падрабязнасцях. У мяне тут 37 тысяч пар сальніц і перачніц. Думаю, на 40 тысячах спынюся, бо людзям вельмі складана ўспрымаць такую колькасць прадметаў. Сваю калекцыю Ітан збірае з 2014 года. Большасць экспанатаў атрымаў у падарунак. Некаторымі падзяліліся іншыя калекцыянеры. Нейкія набыў сам. Самы стары набор датуецца 1703 годам, а самы дарагі каштуе $17 000. У хуткім часе музей збіраецца ўнесці ў кнігу рэкордаў Гіннеса. Брадвейскі мюзікл на беларускай сцэне. Заўтра ў тэатры «Тэрыторыя мюзікла» прэм'ера рок-мюзікла «Недалёка ад нормы». П'еса і вершы Брайана Йорка, музыка Тома Хіта. Гэты спектакль у США вытрымаў больш за 700 паказаў. Быў ганараваны пульцераўскай прэміяй і атрымаў 3 ўзнагароды на самай прэстыжнай тэатральнай прэміі ў Злучаных Штатах «Тоні Эвордс». Спектакль закранае важныя пытанні псіхалагічных траўмаў, адносін унутры сям'і, а таксама жыцця побач з чалавекам, чые паводзіны і погляд на свет адрозніваюцца ад агульнапрынятых. Спектакль перакладзены на рускую мову. На Беларусь-3 працягваецца сумесны праект з Беларускай дзяржаўнай акадэміяй мастацтваў. У студыю праграмы «Час кіно» заўтра завітае выпускніца кафедры экранных мастацтваў акадэміі рэжысёр Александра Маркова. Пасля размовы з госцей у эфіры яе студэнцкія працы. Гэта фільмы «Мустафа», «Апошняя дата» і «Гульні пад дажджом». Глядзіце праект «Час кіно» у 22:50. Главная награда – это люди, с которыми я знакомлюсь и общаюсь до сих пор. Потрясающие люди из разных стран. И возможность посмотреть разные страны, некоторые, в которые бы никогда не поехала за свой счет. У музеі гісторыі беларускага кіно падоўжаны час працы выставы «Беларускі кінематограф 1920-30-х гадоў у кінаплакаце». Яна будзе адкрыта для наведвання да 20 студзеня ўключна. Экспазіцыя складаецца з 35 поўнафарматных і поўнакаляровых рэпрынтаў кінаплакатаў да беларускіх фільмаў з 1926 да 40-го.
Тут адлюстроўваліся асаблівасці савецкага кінаплаката і яго эвалюцыя ў сувязі з пераходам да гукавога кіно. Таксама тут быў прэзентаваны спецыяльны мультымедыйны дадатак, які дапаможа значна узбагаціць уяўленне аб экспанатах. Ансамбль народнай песні і музыкі «Шчодрыца» заўтра запрашае на свой юбілейны канцэрт «Нам 25». Ён адбудзецца на сцэне Мінскага гарадскога палаца культуры. У канцэрце таксама прымуць удзел калектывы мінскія музыкі, баламуты, жавароначкі, вербіца, люлечка ды іншыя. Музыкі выкарыстоўваюць у сваёй творчасці традыцыйныя для беларускага фальклору інструменты – дудкі, цымбалы, скрыпкі, гармонікі, а ў рэпертуары песні і танцы заходняга, цэнтральнага і паўднёвага рэгіёну Беларусі. На сцэне Цэнтра культуры ў Полацку заўтра пакажуць харэаграфічны фэнтэзі-спектакль «Адвечная». Яго прадставіць заслужаны аматарскі калектыў Рэспублікі Беларусь, тэатр танца «Прэм'ер Спанайт». Новую інтэрпрэтацыю старой праграмы «Адвечная» прэзентавалі ў Францыі. Там з поспехам прайшлі паказы ў Ліёне, Парыжы, Клермон-Феране. Дзеянне адбываецца падчас галоўнага зімовага свята нашых продкаў – калядаў. І распавядае ён пра любоўны трыкутнік паміж сялянкай, пярэваратнем і панам. І яшчэ, на мінулым тыдні 80-годдзе адзначыў заслужаны калектыў Рэспублікі Беларусь, акадэмічны ансамбль песні і танцаў Збройных сіл Рэспублікі Беларусь. Мы сустрэліся з кіраўніком ансамбля, каб пагаварыць пра юбілейную праграму, якую гледачы «Беларусь-3» змогуць убачыць 20 студня, а таксама пра працоўныя моманты ваеннага творчага калектыву. Владимир Сергеевич, мы поздравляем ансамбль песни и танца Вооруженных сил Республики Беларусь с юбилеем. Но коллектив имеет полное право отмечать день рождения дважды. 17 февраля 1938 года состоялся первый концерт местечко Гнездово под Смоленском. Наши ветераны все считают день рождения коллектива именно в 1938 году. Но ввели в штат как единица в 1939 году 9 января наркомом Советского Союза Ворошилов. Нужно было сформировать коллектив, который будет вдохновлять бойцов, поддерживать моральный дух. Тогда штаб округа находился в Смоленске, и артисты художественной самодеятельности армейской были вызваны в Смоленск, где они сформировались, стали в строй балет, оркестр, хор, солист, руководитель, заслуженный артист Беларуси Александр Федорович Усачев, это первый основатель этого коллектива. В 1939 году уже коллектив участвовал в освобождении Западной Белоруссии. По 4-5 концертов в день. И в тылу, это и на передовой. А песни какие были? Песни ведь были о любимой, о своей стране, о друге. То, что давало веру в будущее, веру в победу. Вот вы произнесли, а какие были песни, а как сегодня пополняется репертуар? Конечно, это нелегко, но сегодня рождаются такие песни. Они исполняются ребятами молодыми. У нас очень много песен написано об современной армии, где служба – это священный долг. Там есть и о матери, там есть и о отце, там есть и о любимой. Тема Родины. Когда был жив Игорь Михайлович Лучинок, он очень часто посещал наш коллектив, мы с ним очень много работали, у нас есть совместные труды. Ну, и когда мы выезжаем и в ближнее зарубежье, и в дальнее зарубежье, они звучат. Появляются хорошие песни, которые трогают душу, и это отрадно. Знаю, что многие значимые для белорусской музыкальной культуры персоны служили в вашем коллективе. Да, у нас богатый очень послужной список выдающихся, я считаю, музыкантов. Владимир Муляин. Человек, который не выпускал с рук гитару. Конечно, нельзя не вспомнить народного артиста Беларуси Вуяч. Я могу вспомнить и заслуженного артиста Беларуси Валерия Кучинского. Это Иван Краснодубский, заслуженный артист Беларуси. Руслана Ликно и Виктория Мазур, народная артистка Беларуси. Работаем и сейчас с артистами белорусской эстрады, и с народным артистом Анатолием Ермоленко, и с ансамблем «Сябры», и с Владимиром Провалинским, заслуженным артистом, Инной Афанасьевой, и работаем с Ириной Дорофеевой. 80-летие коллектива отмечено большим концертом, телеверсию которого можно будет увидеть на телеканале «Беларусь-3». Какие сюрпризы готовите? Первое произведение прозвучит «Время выбрало нас», написала Беларусь
белорусский композитор Елена Трошкевич. Произведение, которое даст заряд этого концерта. Дальше, конечно, мы пройдемся по теме Великой Отечественной войны. Начинаем с 1939 года. Это и «Если завтра война», это и «Баллада о солдате», это и «Катюша», и «Лесная песня». Прошли через всю войну и пришли к победе. Это тоже будет отражено. Будет и современные танцы, будут хиты зарубежной эстрады, инструментальное исполнение, соло-скрипки. Это будет и финальная песня «Мы клятву дали, Беларусь, тебе». Владимир Сергеевич, еще раз с юбилеем коллектив, и с нетерпением будем ждать телеверсии концерта на нашем телеканале. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.